Добрый день усім добрым людям. Залез я под Айзиху не просто так, а тому, что у нас уже амаль месяц стучать вось стойкі стабілізатараў. І калі мы едем по грунтоўцы, по любой яміне, яны так тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та. Ну, неприемно. Вот, когда я нават рукой их могу поворочать, она уже не... О! Нешта тут оно барабаніць, калі. Вось так яны грукаюць. Замовілі мы новые, зараз покажем, як будем их менять. Першы крок — поставить домкрат. Тут у Айдзіхі есть такая адмысловая выступ, які показывает, что гэта тут вот трэба ставить. И добра, что у нас есть такі маленький домкрат от Subaru, які подлазить, бо от Т-чиков и от ЛТ сюда нічога не подойдзе, все занадто высокие. Каб открутить гэтыя гайки, вось яны, гэта вот я уже открутил, трэба вось свечной ключ 20×8. Яны подходят идеально. Гэты ключ падыходзіць. И потом туды вставлять яго. Вось он. Ага. И крутить вверх. Вось таким чынам. Зняли кола, але абавязкова трэба класці нешта страховачнае пад аўто, бо домкрат штука ненадзейная, колькі выпадкаў, калі людзі цярпелі за гэтага. І вось наш цудоўная гайка. Гэта мы робім упершыню, і таму, калі мы паднялі пад дамкрацілі, зняли кола, зразумела, падвеска апусцілася ўніз і нацягнула нам там стабілізатар, вось гэтую стоечку. Таму прыйшлось выкарыстоўваць вось такі домкрат часоў радзянскага звязу. Дзякуй бацьку, што он у яго быў. І мы тут уперліся, паддамкрацілі, паставілі страховачны тут дзеревянную такую штучку і змаглі зняць. Вось яна у нас у руках. Такая, дарэчы, яна лёгкая, лёгка важыць. З аднаго боку яна так дастаткова добра трымаецца, а вось з гэтага боку яна боўтаецца ва ўсе бакі, прычым ад рук. Уявіце сабе, які грукат, калі яна рухаецца. Вось такая у нас прыспасоба атрымалася, каб закруціць. Адным мы трымаем сам шар, каб ён не круціўся, а другім ключом сын закручвае. Апошнія віткі мы ўжо вось такім чынам закручвалі. Тут хоць ключ на 22, а трэба 21,8. Але мы смогли закруціць, трэба просто набыць сабе такі адмысловы ключ. Вось так выглядае установленая гэта стойка стабілізатара. З левага боку у 2 раза хутчэй змяніў сын гэтую стойку. Тут адзінае, што я гэта абклеіў такой фольгой адмысловай, якая для вентыляцыі, каб потым, калі прыйдзецца разбіраць, не было ніякіх праблем з адкручваннем гаек, таму што забіваецца сюды пясок, пыл, ржавее, і потым вельмі цяжка адкруціць. І сын заўважыў, што з двух бакоў вось гэтыя пыльнікі амартызатараў, яны былі пасунуты з свайго месца, таму прыйшлось праз сцяжку тут замацоўваць, каб было ўсё добра. А так, калі ласка, стойкі памянялі, зараз трэба будзе праехаць, праверыць. Амаль на 40 тысяч мы поменяли стойки стабилизатора. Зараз проедем, послухаем эту музыку. Вот едем мы амаль по лесной дороге. И шивать только гул руховика. Як приємно. Ранее ну лево-право. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Усім всього найлепшого.